Што адбываецца за развязам? Ці ёсць там палітыкі, якія лічаць у будучыні далучэння Беларусі пажаданым і рэалістычным? Што могуць прынесці блізкія выбары ў Еўрапейскі парламент? Пра ўсё гэта мы пагутарым у падкасце «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І наша гостя сёння Алена Кудзько, віцэ-прэзідэнтка Міжнароднага аналітычнага цэнтру «Глобсек» у Браціславе. Алена, добры дзень. Прывітанне. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй вам вялікі, што знайшлі час пагутарыць. У гэтым месяцы на прэзідэнцкіх выбарах у Славаччыне перамог Петер Пелегрыні. Ён, як і прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіца, выступае супраць вайсковай дапамогі ўкраіне. Ці можна сказаць, што гэта хутчэй анамалія пакуль што ў краінах еўразвязу? Ці можна сказаць, што наадварот палітыкі, якія прытрымліваюцца такой пазіцыі, набіраюць падтрымку выбарнікаў? У краінах еўразвязу зараз ёсць такая агульная тэндэнцыя. У прынцыпе, расце колькасць людзей, якія стаміліся ад вайны, ад абмеркавання вайны. І, канешне, ім імпануюць палітыкі, якія абяцаюць простае рашэнне, як гэтую вайну можна скончыць, як усе праблемы знікнуць пасля таго, як вайна скончыцца. І ёсць палітыкі, якія, канешне, спрабуюць на выбарах гэтае настрой насельніцтва канвертаваць у галасы. Але увогуле урадаў ці кіраўнікоў краін, які і паслядоўна і на словах, але і на практыцы выступалі супраць вайсковай падтрымкі ўкраіны, няшмат. Яны ўсё яшчэ дакладна ў меншасці. Таму што яшчэ і абсалютна большасць насельніцтва Еўропы выступае за падтрымку ўкраіну. У тым ліку і вайсковую дапамогу ўкраіне. Але, канешне, у кожнай краіне еўразвяза ёсць свае нюансы. Калі паглядзець на пытанне, то толькі ў некаторых краінах людзі кажуць, што вайна ва ўкраіне – гэта прыярытэт, на якім павінны сфокусавацца іх урад. Гэта, канешне, у асноўным краіны ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. У іншых краінах еўразвяза сітуацыя крыху іншая. Гэта не абавязкова добра. Таму што калі палітыкі бачаць, што Украіна – гэта такая не тая тэма, якую можна выгадна прадаць у адзін ці іншы бок, то часам на ёй проста і не фокусуюцца. Дарэчы, Петер Пелегрыні, які выйграў прэзідэнцкія выбары ў Славакіі, ён вельмі добра ілюструе то, як палітыкі адаптуюць сваю пазіцыю ад залежнасці ад таго, як яны могуць выйграць выбары. У Славакіі проста традыцыйная вялікая частка насельніцтва вельмі з вялікімі сімпатыямі ставіцца да Расіі. І Петру Пелегрыні вельмі патрэбны былі гэтыя галасы. Таму ён вельмі актыўна працягваў гэтую лінію падчас выбарчай кампаніі. Але ў цэлым для ўрада Славакіі падтрымка Украіны – гэта вельмі меркантыльная тэма. Урад Славакіі лавіруе. З аднаго боку яны крытыкуюць еўразвяз, ЗША, усе астатнія краіны заходняй Еўропы за тое, што, як яны кажуць, вайна працягваецца, бо Захад пастаўляе ўзбраенне ўкраіны. І з дзяржаўнага бюджэту Славакіі грошы на падтрымку ўкраіны, вайсковую падтрымку, не выдзяляюцца. Але ў той жа час, пакуль урад Славакіі не блакуе ніякія рашэнні еўразвязу ці НАТО па падтрымцы ўкраіны, у тым ліку вайсковай. Да таго ж, урад Славакіі зусім не супраць таго, што славацкія прадпрыемствы вырабляюць узбраенне, якое пастаўляецца ўкраіне. І яны вельмі добра і паспяхова на гэтым зарабляюць. Вы ўжо сказалі, што выбарцы ў краінах развязу стамляюцца патроху ад гэтай вайны і ад тэмы вайны. Ці можа на найбліжэйшых выбарах у Еўрапейскі парламент, якія адбудуцца на пачатку чэрвеня, адбыцца узмацнення і ці могуць больш галасоў атрымаць тыя сілы, якія скептычна ставяцца ўвогуле да любой падтрымкі ўкраіны? Канешне, могуць. Калі паглядзець на пытанне, то зараз даволі добра выступае такі правы блок партый. То бок гэта нацыяналістычныя партыі, якія выступаюць за падтрымку сваіх інтарэсаў і, ў прынцыпе, не вельмі любяць падтрымліваць нейкія іншыя краіны. Але, дарэчы, важна разумець, што падтрымка скептыкаў і колькасць гэтых скептыкаў, яна можа павялічыцца і пасля выбараў. То бок не абавязкова, што людзі, якія патрапяць у парламент, яны будуць трымацца сваёй пазіцыі 5 гадоў. Вельмі проста сказаць, што вось бачыце, сітуацыя змянілася і мы можам змяніць свой падыход. Таму б я не разлічвала проста на вынікі выбараў.
Але калі б выбары былі сёння ў еўрапарламент, усё роўна большасць бы атрымалі тыя партыі, якія зараз з'яўляюцца такімі цэнтрычнымі, якія і зараз фармуюць вялікую кааліцыю ў еўрапарламенце. То бок вось такіх гэтых крайне правых, альбо людзей з іншых партый, якія выступаюць супраць Украіны, іх усё роўна на дадзены момант будзе меншасць. А ўвогуле, ці можна казаць, што выбары ў еўрапейскі парламент вызначаюць тое, як еўрапейскія дзяржавы вядуць сваю палітыку? Ці ўсё ж такі больш тут важныя нацыянальныя выбары? Замежная палітыка еўразвяза і палітыка бяспекі ў асноўным вырашаецца на нацыянальным узроўні ці праз нейкія міжнацыянальныя дамовы. Еўразвяз грае вельмі абмежаваную і вельмі спецыфічную ролю ў сферы замежнай палітыкі. То бок гэта значыць, што выбары ў еўрапарламент будуць мець даволі абмежаваны ўплыў, канешне, у параўнанні з нацыянальнымі выбарамі, асабліва ў выбарамі ў буйных краінах. Але такі другасны, ускосны ўплыў можа быць даволі значны. Напрыклад, выбары будуць мець уплыў на тое, як падзеляцца пасады ў еўразвязе і якія людзі займуць гэтыя пасады. Просто еўрапарламент можа блакаваць назначэнні і можа вось так таргавацца з людзьмі, якія хочуць атрымаць нейкія высокія пасады ў еўразвязе. Еўрапарламент таксама мае ўплыў на агульны бюджэт. І калі, напрыклад, будзе больш нацыянальных партый, якія працоўваюць інтарэсы толькі сваіх краінаў, яны могуць блакаваць прыняццё нейкіх агульных праграм еўразвязу, у тым ліку па падтрымку краінаў па-за межамі еўразвязу. Зараз еўразвяз усё ж такі спрабуе прасоўваць нейкіх агульных ініцыятыў, якія важныя для Украіны. Напрыклад, еўрапейскі інструмент міру, гэты які фактычна пакрывае частковы расходы краінаў на пастаўку ўзбраення ў краіне. Ёсць і іншыя праекты, і то бок, калі еўрапарламент і новыя людзі, якія будуць займаць высокія пасады ў развязе, будуць скептычна да іх ставіцца, то вельмі цяжка будзе гэтыя праграмы фінансаваць і працягваць на агульным еўрапейскім узроўні. Вы ўжо сказалі пра другасную, так бы мовіць, падтрымку, другасны ўплыў выбараў у еўрапарламент на замежную палітыку еўразвязу. А ці могуць вынікі гэтых выбараў неяк істотна паўплываць на палітыку еўразвязу адносна Беларусі? Я б не чакала нейкай імгненнай змены палітыкі еўразвязы пасля выбараў. Проста таму, што і еўрапарламент мае другасную ролю, усё ж такі большасць пытанняў вырашаюць нацыянальныя ўрады, але і таму, што Беларусь зараз не ў прыярытэце. І таму як бы чакаць, што новы такі еўрапарламент ці новыя камісары еўракамісіі будуць фокусавацца на змене палітыкі Беларусі, не варта. Гэта проста не прыярытэт. Але што будзе даволі важна, гэта такі маральны ўплыў еўрапарламента. Еўрапарламент да сённяшняга моманту звычайна прымаў рэзалюцыі, якія вельмі моцна падштурхоўвалі краіны чальцы еўразвяза да падтрымкі дэмакратыі ў Беларусі ці ў іншых краінах, да абароны правоў чалавека па ўсім свеце. То бок гэтыя рэзалюцыі яны не былі абавязковымі для прымання дзяржавамі, але яны дапамагалі фарміраваць публічнае меркаванне людзей. Гэтыя рэзалюцыі і прапановы абмяркоўваліся ў медыі. То бок яны стваралі дадатковы ціск на нацыянальныя ўрады. І калі ў еўрапарламенце зараз будзе больш чальцоў, якім не цікавы пытанні дэмакратыі, ці якім не цікава ўвогуле, што адбываецца па-за межамі еўразвяза, нават вось гэты такі маральны і больш ідэйны падыход да падтрымкі Беларусі можа пайсці ўніз. А калі казаць пра нацыянальныя дзяржавы ў межах еўразвязу, ці можна сказаць, што ў іх ёсць нейкі кансэнсус адносна палітыкі да Беларусі? І калі так, то у чым ён палягае? Сённяшні кансэнсус у тым, што пытанне Беларусі лепш замарозіць і вярнуцца да яго, напрыклад, пасля сканчэння вайны ва ўкраіне. Часткова такі кансэнсус сфарміраваўся таму, што ў еўрапейцаў проста няма нейкіх новых ідэй, што можна зрабіць, каб палепшыць сітуацыю ў Беларусі. Часткова таксама ёсць і паразуменне, што пакуль Пуцін мае рэсурсы весці вайну ва ўкраіне і Лукашенко больш-менш кантралюе сітуацыю ў Беларусі, вырашыць пытанне Беларусі без якіх-небудзь
радыкальных метадаў без нейтралізацыі Крамля будзе вельмі складана. І ў Еўрасаюза няма зараз інструментаў, які б маглі б гэтае пытанне вырашыць не толькі вельмі даволі хутка, але эфектыўна і на доўгі час. І, канешне, часткова ёсць і перасцярога. Ідзе вайна ва ўкраіне, на вайне заўжды ўсё непрадказальна, і спробы яшчэ больш раштурхаць Лукашэнку зараз некаторымі гульцамі ў развязе бачыцца як элемент, які можа дадаць яшчэ больш непрадказальнасці да гэтай вайны і не абавязкова на карысць Украіны ці на карысць заходніх краінаў. Таму зараз ёсць такі кансэнсус, што мы працягваем тое, што робіцца зараз, то бок з аднаго боку ёсць санкцыі. Гэтыя санкцыі патрэбныя і для таго, каб ціснуць на рэжым Лукашэнкі, неяк абмяжоўваць іх здольнасці, але галоўнае, гэтыя санкцыі дапамагаюць ціснуць на Пуціна і перашкаджаюць Пуціну і Крамлю абыходзіць санкцыі на Расію. А з другога боку ёсць, канешне, падтрымка дэмакратычнага руху. У асноўным, канешне, гэта людзі ў выгнанні, таму як зараз унутры Беларусі працаваць вельмі цяжка, і Еўразвяз не мае вялікіх магчымасцей рабіць нейкія вялікія праекты ўнутры краінаў. Але будзе, канешне, такая тэндэнцыя крыху да закручвання гаек у тым плане, што ўсё больш і больш краінаў, асабліва краін суседак Беларусі, яны глядзяць на пытанне Беларусі праз прызму нацыянальнай бяспекі. То бок яны будуць прасоўваць узгаднення больш сур'ёзных санкцый на Лукашэнку, каб яны былі такімі ж, як і на Крэмлі, але таксама, на жаль, і санкцыі, якія будуць датычыцца і беларусаў, якія, напрыклад, хочуць атрымаць від на жыхарства ў краінах Еўразвяза. Скажите, палітыкі Еўразвязу в асноўным разглядаюць Лукашэнку як адносна незалежнага кіраўніка, адносна незалежнай дзяржавы, з якім яшчэ можна пра штосьці дамаўляцца, весці перамовы, ці як выканаўцу волі Пуціна выключна? Па нейкіх абмежаваных пытаннях з Лукашэнкам можна размаўляць і дамаўляцца. Ці не абавязкова з самім Лукашэнкам, а з якімі-небудзь людзьмі з дзяржаўнага апарата. Напрыклад, той жа памежны рух Лукашэнка ўсё ж такі мае і інтарэс, і здольнасці аказваць вельмі значны ўплыў на развіццё сітуацыі на мяжы. Але па тых пытаннях, якія датычацца, напрыклад, вайны ва ўкраіне, а зараз амаль усё, што адбываецца ў эканомікі і палітыцы Беларусі, якім-небудзь бокам датычыцца вайны, ўсё ж такі ёсць разуменне, што Лукашэнка можа шмат наабяцаць, але не абавязкова у Расіі будуць прымаць ва ўвагу абяцанні ці пажаданні Лукашэнкі, калі ім гэтыя пажаданні нязручныя. Па некаторых пытаннях Лукашэнка і сам не хоча весці нейкія сур'ёзныя змястоўныя перамовы, бо ведае, што ён не сам не можа пайсці на суступкі, але і ведае, што Еўразвяз ніколі не прапануе дастаткова, каб ён пайшоў на гэтыя сур'ёзныя ўступкі. Напрыклад, гэта тыя ж палітвязні. Ну і дакладна ніхто не бачыць Лукашэнку як нейкага значнага пасярэдніка, якім сабе спрабуе ўсё ж такі прадставіць Лукашэнка, што вось ён арганізуе перамовы паміж Расіяй і Украінай, неяк будзе медыятарам. Гэта, канешне, зусім не абмяркоўваецца, і ніхто Лукашэнку такую ролю сур'ёзна надаваць не збіраецца. З краінаў Еўразвязу бадай толькі Угоршчына на чале з Віктарам Орбанам падтрымлівае адносіны з Лукашэнкам на даволі высокім узроўні. Вось міністр замежных спраў Угоршчыны Петер Сіярта наведваў Менск у мінулым годзе. Цяпер, калі памянялася ўлада ў Славаччыне, на вашу думку, ці можа Славаччына таксама наладзіць нейкія такія падобныя адносіны з Лукашэнкам? Мне даволі цяжка гэта прадказаць. У Славакіі няма нейкай скаардынаванай ці паслядоўнай стратэгіі па Беларусі. Беларусь для Славакіі проста не вельмі рэлевантная ці ключавая краіна. Да таго ж, ураду Славакіі зараз не вельмі патрэбна яшчэ адна нагода паканфліктаваць з Еўразвязам. Гэтых нагод у яго хапае і па іншых пытаннях. То бок дасягнуць чагосьці праз стасункі з Беларусю не вельмі лёгка, а страціць можна даволі шмат. Але я б не выключала, што нейкія сустрэчы ці стасункі могуць пачаць адбывацца. Напрыклад, МЗС Славакіі, міністр замежных справаў Славакіі, прыблізна месяц таму сустракаўся нават з Лаўровым. А гэта зусім табу зараз у Еўропе. Чаму мне сустрэцца, напрыклад, з прадстаўнікамі Беларусі?
Асабліва калі больш краін еўразвяза пачнуць глядзець на гэта як больш прымальны спосаб весці дыпламатыю, ці, напрыклад, калі больш краінаў еўразвяза дашлюць зноў паслоў Беларусі, то чаму б і Славакія не далучыцца да гэтага трэнда. Але, канешне, ёсць вельмі важны момент, гэта тое, што ўрад Славакіі – гэта кааліцыя з 3 партый. І асабліва найменшая з іх, Славацкая народная партыя, гэта старыя сябры Пуціна, і яны хочуць гэтымі сябрамі заставацца. Яны, напрыклад, адкрыта казалі, што вось калі яны выйграюць выбары, то першае, што зробяць, паедуць у Маскву, каб выбачыцца ў Пуціна за ўсё тое, што Захад зрабіў і развязаў гэтую вайну. І Андрэй Данк, які зараз з'яўляецца лідарам гэтай партыі, ён, напрыклад, хоча зараз вярнуцца на пасаду старшыні парламента. І па гэтай пасадзе ён яе займаў і раней, ён ужо ездзіў у Маскву шмат разоў, таму я б не выключала, што гэтая партыя будзе прасоўваць такія добрыя адносіны і з Беларусю. Дарэчы, міністрка культуры, якая таксама належыць да гэтай партыі, яна ўжо ўвяла закон, што ці прапановы, што давайце будзем аднаўляць культурнае супрацоўніцтва з краінамі, з культурнымі арганізацыямі Расіі і Беларусі. То бок і гэтая тэндэнцыя можа быць. Але ўсё ж такі я падкрэсліла, што пакуль Славакія на практычным узроўні не вельмі мяняе сваю палітыку і ў прынцыпе падтрымлівае ўсе рашэнні еўразвяза па ключавых пытаннях, але давайте зробім акцэнт на пакуль. Вы сказалі, што славацкія палітыкі наўрад ці захочуць ствараць яшчэ адну праблемную зону ў адносінах з еўразвязам. А чаму тады Віктор Орбан гэтую зону стварае? Чым для яго важная Беларусь? І ввогуле, як бы вы параўналі, вось часам параўноўваюць Роберта Фіца і Віктора Орбана як падобных палітыкаў. Чым яны падобныя, чым яны адрозніваюцца? Канешне, у іх ёсць пэўныя агульныя рысы той палітыкі, якія яны праводзяць і дома, і за мяжой. Асабліва на ўнутраным палітычным узроўні. Абодва палітыкі яны спрабуюць перастроіць сістэму ў краіне, каб сканцэнтраваць уладу ў сваіх руках. Напрыклад, у іх у прыярытэце рэформа судовай сістэмы. Канешне, каб абмежаваць яе незалежнасць, каб змяніць кампетэнцыі ці, напрыклад, прызначыць туды лаяльных людзей. У іх у прыярытэце абмежаванне незалежных медый. Зноў жа, праз змены законаў, як яны могуць фінансавацца, ці праз прызначэнне лаяльных людзей у дзяржаўныя медыі і гэтак далей. Яны таксама вельмі хочуць абмяжоўваць дзейнасць грамадскіх арганізацый, іх фінансаванне, абавязкі і правы. Па знешняй палітыцы і Орбан, і Фіца яны кажуць, што вось яны хочуць праводзіць суверэнную замежную палітыку, як гэта называецца. На практыцы гэта азначае, што яны гатовы праводзіць палітыку, якая з іх пункту гледжання выгадна для іх краіны ці для іх, але ім не вельмі важна, ці гэта выгадна, ці шкодзіць гэта інтарэсам ўсёй Еўропы. І, канешне, прыклад адносін з Расіяй – гэта такі яскравы прыклад, дзе ўсё ж такі нейкія спробы прасоўваць свае інтарэсы насуперак інтарэсам агульных у еўразвядзе. Гэта такі яскравы прыклад. Але ёсць і значныя адрозненні. Напрыклад, Орбан значна наперадзе і ва ўнутраных рэформах. Усё ж такі ў Славакіі не вельмі доўгі час гэтыя тэндэнцыі назіраліся і зойме пэўны час, каб іх правесці. І, канешне, у Славакіі ўсё ж такі яшчэ значна больш моцная апазіцыя і незалежныя медыі. Але вось тое, што датычыцца замежнай палітыцы і пытанняў Беларусі, Орбан, у прынцыпе, ён больш канфрантацыйны на еўрапейскім узроўні. І робіць ён гэта вельмі паслядоўна. Ён не проста хоча змяніць Венгрыю, ён хоча змяніць увесь еўразвяз. Ён хоча, каб еўразвяз адпавядаў яго уяўленням пра тое, як павінна працаваць дэмакратыя ці не дэмакратыя, пра тое, з кім увесь еўразвяз можа ці не можа мець стасункі. У Фіца такіх вялікіх амбіцый не вельмі шмат. То бок ён больш засяроджаны на Славакію і хоча пакуль разбірацца ў тым, што адбываецца ў сваёй краіне. І таму вось Орбан, ён праз гэты канфлікт з еўразвязам, ён спрабуе прыцягнуць больш падтрымкі на свой бок і мець большы ўплыў у еўразвязе.
Ну, все ж таки, калі гаворка ідзе пра еўразвяз, звычайна такія краіны, як Угоршчына ці Славаччына, іх называюць далёка не галоўнымі, і калі вызначаецца асноўная палітыка еўразвязу, больш гавораць пра такія краіны, як Нямецчына і Францыя. Іх традыцыйна лічаць лідарамі, дзяржавамі-лідарамі еўразвязу. Ці ёсць, на вашу думку, паміж гэтымі двума лідарамі еўразвязу цяпер вельмі сур'ёзныя супярэчнасці, у прыватнасці у падтрымцы Украіны? Ёсць разыходжанні па асобных пытаннях, але я б не называла іх сур'ёзнымі супярэчнасцямі. І тая краіна перакананыя, што Украіне трэба аказваць і вайсковую, і эканамічную дапамогу. Іх разыходжанні па асобных пытаннях не блакуюць агульную дапамогу Украіне, па-мойму, часам наадварот, праз гэты ўзаемны ціск яны дапамагаюць адна адной паднапружыцца і зрабіць большую накірунку, які іншая краіна лічыць больш важным ці тэрміновым. Але, канешне, ёсць моманты, дзе агульнага рашэння ці агульнага падыходу да нейкага пытання так і не атрымалася знайсці. Напрыклад, Нямецчына і зараз проста ў штыкі не хоча дасылаць Украіне балістычныя ракеты, якія ляцяць на далёкія адлегласці. Ну, канешне, гэта мае нейкі ўплыў, але гэта не мае такі вырашальны ўплыў на вайну ва Ўкраіне. У прынцыпе, Нямецчына, яна больш павольная у рашэнні дасылаць новыя тыпы ўзбраення. А французы тут больш смелыя і дасылаюць даволі перадавыя рашэнні вельмі хутка. Але з іншага боку, калі паглядзець на агульныя аб'ёмы дапамогі, у тым ліку вайсковай дапамогі, Нямецчына выдзяляе значна больш фінансавання і значна больш дапамогі Украіне ў прынцыпе. То бок французам з іх смеласцю пажадана было б дадаць яшчэ большыя аб'ёмы рэальнай дапамогі, а Нямецчыне наадварот да аб'ёмаў дадаць яшчэ больш рашучасці і хуткасці ў выдзяленні гэтай дапамогі. У нас адносна недавно было інтэрв'ю з цяперашнім еўрадепутатам і колішнім прэм'ер-міністрам Літвы Кубілюсам, і ён якраз гаварыў, што французы цяпер ужо ў сваёй рыторыцы, прынамсі, яны паўтараюць словы, фактычна пазіцыю балтыйскіх дзяржаваў, якія дастаткова агрэсіўна скіраваныя на падтрымку Украіны, вайсковую падтрымку Украіны, а канцлер Шольц, канцлер Нямецчыны, фактычна выступае за тое, каб Украіна магла пратрымацца, але не перамагчы. Вось ці можна сказаць, што ёсць все-таки такое філасофскае разыходжанне, што Нямецчына хоча, каб Украіна утрымалася, а французы ўжо хай сабе на ўзроўні рыторыкі хочуць, каб Украіна перамагла ў гэтай вайне. Ну, вось тое, што немцы адказваюць французам на гэтую крытыку, і ў гэтым ёсць рацыянальны падыход, тое, што добра мець гэтую рыторыку, але яшчэ б лепш было, каб гэтая рыторыка адлюстроўвалася ў фактычнай падтрымцы. То бок, як я ўжо сказала, французы яны кажуць, што да, вось трэба значна больш выладкоўваць, значна больш рашуча дапамагаць, але фактычна дзеянні не заўжды адпавядаюць гэтай рыторыцы. А немцы ў адказ кажуць, што мы, можа, не такія амбіцыйныя, але мы, у прынцыпе, робім значна больш і па аб'ёмах, і па фінансавай падтрымцы, чым французы. То бок у гэтых двух падыходах, канешне, ёсць нейкія пункты, але, дарэчы, я лічу, што гэта добра, і вось яны адзін аднаго падштурхоўваюць у пэўным накірунку і дапамагаюць адзін аднаму. А ці можна сказаць, што цяпер, як і раней, вы гаварылі пра нейкае суперніцтва паміж Францыяй і Нямецчынай за лідарства ў еўразвязе. Ці можна сказаць, што такое суперніцтва існуе? Нямецчына зараз вельмі моцна адцягнута на свае ўнутрапалітычныя праблемы. Там вельмі шмат крызісаў кааліцыі, не могуць дамовіцца па пэўных пытаннях і міжнароднай палітыцы, і ўнутранай палітыцы, і там у іх праблемы з падтрымкай насельніцтва. То бок Нямецчына зараз вельмі сфокусіравана на вырашэнні сваіх унутранапалітычных праблемаў, што аўтаматычна прадастаўляе Францыі больш магчымасцей быць, прынамсі, больш бачнымі на еўрапейскім узроўні. Плюс у Макрона, канешне, такі больш амбіцыйны стыль. Ён вельмі любіць прапаноўваць амбіцыйныя гучныя ідэі. Дарэчы, большасць з них не становіцца рэальнасцю, але яны падштурхоўваюць Еўропу наперад. І шмат якія з іх рэалізуюцца таксама. Таму, канешне, Францыя, яна больш
бачная на еўрапейскім узроўні. Францыя зараз выдзяляе, як вы ўжо сказалі, шмат увагі і намаганняў, каб наладзіць, палепшыць свае адносіны з цэнтральнаеўрапейскімі краінамі, з тымі ж краінамі Балтыі. Макрон публічна сказаў, што вось выбачайце, мы былі неправы наконт Расіі, вы былі правы, і вось зараз нам трэба таксама гэтак так жа глядзець на Расію, як балтыйскія краіны нам казалі ўсе гэтыя гады. Але я б, канешне, не недаацэньвала ролю Германіі, ўсё ж такі гэта вялізная краіна з вялізнай эканомікай, і тое, што робяць немцы, магчыма, не ў такіх гучных заявах, не так яскрава і так даволі не заўжды вельмі скаардынавана, ўсё ж такі гэта мае ўсё роўна вельмі значны ўплыў на еўрапейскім узроўні. Але што трэба зараз ведаць, гэта тое, што ёсць шмат іншых краінаў. І хаця яны не заўжды вырашаюць нейкія пытанні, партнёрства з гэтымі краінамі дапамагае і Францыі, і Германіі, ці нават кааліцыі краінаў без Францыі і Германіі працоўваць свае інтарэсы. То бок ёсць вельмі моцныя кааліцыі, напрыклад, паміж балтыйскімі краінамі і скандынаўскімі краінамі па пэўных пытаннях. Гэта і пытанні бяспекі, але пытанні і таго, як падыходзіць да развіцця агульнага рынка і гэтак далей. То бок вельмі шмат ёсць розных кааліцый, і яны фармуюцца па асобных пытаннях. Ці можна сказаць, што пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне, пасля таго, як Расія пачала паўнамаштабнае ўварванне, Еўропа значна павялічыла свае выдаткі на абарону, і ці рыхтуецца Еўропа, Еўразвяз, абараняць сябе сама у выпадку, калі новы, напрыклад, амерыканскі прэзідэнт акажацца большым ізаляцыяністам і адмовіцца, так бы мовіць, падтрымліваць і фінансава, і вайскова еўрапейскія пазіцыі? Выдаткі дакладна пайшлі ўгору. Але праблема ў тым, што яны пайшлі ўгору занадта павольна. І зараз толькі 18 краін з 31 краіны чальцоў НАТО трацяць 2% свайго валавага ўнутранага прадукта на абарону. А 2% гэта тое, што ўсе павінны рабіць былі ўжо шмат гадоў таму. То бок ледзь не палова еўрапейцаў нават не выладковае таго, што яны самі абяцалі выладкоўваць на абарону. Але, канешне, гэтыя выдаткі павышаюцца. Ёсць прагрэс. Праводзіцца шмат рэформаў, краіны так даволі актыўна набываюць больш узбраення, прычым набываюць мадэрновае ўзбраенне, каб замяніць тое больш старое ўзбраенне, якое яны перадалі ўкраіны. Шмат якія краіны, напрыклад, задумваюцца ці не ўвесці ідэю абавязковай вайсковай службы, ці ў прынцыпе як павысіць жаданне сваіх грамадзян служыць у арміі. То бок прагрэс ёсць і прагрэс відавочны, але пытанне ў тым, як гэты прагрэс параўноўваецца з прагрэсам Расіі. У Расіі там абсалютна безумны адсотак бюджэту выладковаецца на патрэбы абароны, усе прадпрыемствы датуюцца з бюджэта вельмі моцна, вся эканоміка Расіі заточана на абслугоўванне вайны, у развязе такога няма. То бок па тэмпах усё ж такі Расія у плане вайсковага развіцця яна прасоўваецца хутчэй, і гэта шмат каго ў еўразвязе непакоіць. А ці можна сказаць, што ў еўразвязе ўвогуле ёсць агульная вайсковая прамысловасць, і цяперашняя вайна Расіі ва ўкраіне, яна неяк падштурхоўвае аб'ядноўвацца і рабіць агульную вытворчасць? Што ўжо зроблена, што плануюць зрабіць в гэтым кірунку? Дакладна спрабуюць, але гэта, канешне, не пытанне аднаго месяца і не аднаго года, на гэта патрэбіцца вельмі шмат часу. Еўрапейцы спрабуюць вырашыць некалькі праблем адначасова. Па-першае, каб прамысловасці інвеставаць і нарошваць нейкія прадукцыйныя магчымасці, ім патрэбны вялікія заказы і доўгатэрміновыя кантракты. Як атрымаць вялікія заказы? У Еўропе вельмі раздробленыя стандарты па ўзбраенню. Напрыклад, там вось адна краіна, у нас такі танк, у нас другі танк. І, канешне, прамысловасці вельмі цяжка вырабляць вось гэтыя маленькія заказы даволі спецыфічнай прадукцыі. То бок зараз Еўразвяз спрабуе ціснуць, і НАТО таксама спрабуюць ціснуць на асобныя краіны, каб яны неяк больш падобныя заказы рабілі, і каб прамысловасці больш проста і больш хутчэй можна было вырабляць такія стандартызаваныя прадукты.
І яшчэ што спрабуюць прадвігаць, гэта агульныя заказы. То бок адна справа, калі там маленькая Эстонія і маленькая Словакія замовяць, не ведаю, 5 танкаў, а іншая справа, калі 10 краін збяруцца разам і замовяць 200 танкаў. То бок для прамысловасці гэта значна прасцей і значна хутчэй можна вырабляць тое, што трэба для абароны. Канешне, ёсць яшчэ і палітычны ціск, каб прадпрыемству еўразвязу давалі больш доўгатэрміновыя кантракты, каб ім проста можна было планаваць на больш значны час наперад і мець упэўненасць, што будзе запыт на іх прадукцыю і праз некалькі гадоў. Адна з вялікіх праблем, якую еўрапейцы зараз спрабуюць рашыць, гэта купляць зараз ці купляць сваё. Чаму купляць зараз важна? Таму што ўкраіне ўзбраенне патрэбна менавіта зараз, і сабе патрэбна чым хутчэй, тым лепш. Але купляць сваё гэта не проста пра такую папулістычную падтрымку сваёй эканомікі, тыпу купляйце беларускае, у нас будуць і грошы, і працоўныя месцы, хаця і гэта вельмі важна. Купляйце сваё гэта яшчэ і гаранты, што еўрапейская прамысловасць будзе развівацца і на будучыню. То бок, напрыклад, калі прыйдзе насамрэч вайна ў Еўропу, адна справа, калі вы залежыце ад прадпрыемстваў, якія знаходзяцца дзесьці за мяжой, на тое, каб закупаць прадукцыю для сваёй абароны, а іншая справа, калі гэтыя прадпрыемствы знаходзяцца ў вашых краінах, канешне, вы іх можаце лепш кантраляваць, вы можаце з імі дамовіцца, як больш развівацца. То бок, гэта такая дылема, якую еўразвяз спрабуе рашыць выдзяленнем нейкіх фінансавых сродкаў на падтрымку мясцовай прамысловасці і вось датацыі на такія агульныя заказы паміж некалькімі краінамі. А ці ёсць паспяховыя прыклады вось за гэтыя 2 гады нейкіх праектаў менавіта па вытворчасці зброі на еўрапейскіх магутнасцях? Да, вось, напрыклад, вялікім пытаннем мінулага, але і гэтага года гэта вытворчасць боепрыпасаў. У краіне іх вельмі не хапала, і еўрапейцы паабяцалі, што яны гэтыя боепрыпасы могуць неяк у краіне паставіць. Еўразвяз выдзеліў значныя грошы на фінансаванне мясцовых прадпрыемстваў у еўразвязе, каб гэтыя боепрыпасы выраблялі. І гэта падштурхнула, гэта дапамагло вырабіць значна больш прадукцыі, і тое, што мы бачым, шмат краінаў, яны якраз такі рабілі такія больш агульныя каардынаваныя запыты, каб проста павысіць большасць боепрыпасаў, напрыклад, у адным заказе. То бок гэта даволі паспяховы праект. Сфінансуецца ўжо насамрэч і некалькі гадоў таму еўразвяз пачаў фінансаваць агульныя праекты і агульныя закупкі. Канешне, гэта развівалася не вельмі хутка, паскорыўся гэта развіццё праз, канешне, вайну ва ўкраіне. І ёсць агульныя заказы, напрыклад, і па нейкіх такіх буйных узбраеннях, але і па маленькіх узбраеннях ці маленькіх патрэбах, як тыя ж боепрыпасы. Вы ўжо сказалі, што ідэі Макрона не заўсёды рэалізоўваюцца. Гэта не ідэя Макрона, але французская даўняя ідэя мець агульныя войскі ў еўразвязе. На вашу думку, ці падштурхнула неяк еўрапейскіх палітыкаў тое, што пачалася вайна, паўнамаштабная вайна, і Расія напала на Ўкраіну, падштурхнула да стварэння гэта агульнаеўрапейскага войска, ці гэта нерэалістычна і НАТО застаецца адзінай, так бы мовіць, рэалістычнай альтэрнатывай? Вайна дакладна падштурхнула запыт насельніцтва па падтрымцы агульнаеўрапейскіх праектах у сферах абароны. То бок, калі праводзяцца апытанні, у людзей пытаюць, ці вось вы хочаце, каб еўразвяз зрабіў больш, каб была там нейкая каардынаваная армія, то насамрэч зараз большасць людзей кажа, што да, гэта вельмі добрая ідэя. Канешне, і вось гэтае меркаванне наконт таго, што там сабе думае ЗША, асабліва калі да ўлады прыйдзе Трамп, падштурхоўваюць людзей да асэнсавання, што лепш было б, каб еўрапейцы маглі самі пра сябе клапаціцца. Але што гэта дойдзе менавіта для стварэння агульнага войска. Проста нават у НАТО гэта не войска НАТО, гэта дзяржаўныя нацыянальныя войскі, якія каардынуюць паміж сабой. Ёсць, канешне, камандныя структуры, але зноў жа асноўнае войска належыць краіне, а не належыць НАТО. То бок НАТО можа там скаардынаваць і пры пэўнай сітуацыі там камандаваць
агульнымі вайскамі, але гэта не войска НАТО. Таму я просто не бачу, як можна стварыць яшчэ нейкае войска еўразвяза, і, канешне, з практычнага пункту гледжання не мае сэнсу ствараць такую паралельную сістэму камандавання. Таму што, напрыклад, ну, скажем, прыйдзе вайна, і войскам трэба нешта рабіць. Ці гэта будзе камандаванне НАТО, ці гэта будзе камандаванне еўразвяза, там часам узнікае больш пытанняў ці рашэнняў праз такія паралельныя механізмы ў еўразвязе. Калі адысці ад чыста вайсковай тэматыкі і перайсці да палітычнай, ці магчымая большая цэнтралізацыя еўразвязу ў сувязі з гэтай вайной? Вось цяпер, як мы разумеем, все рашэнні, ну, прынамсі, сур'ёзныя рашэнні, не все, але сур'ёзныя рашэнні, яны маюць прымацца кансэнсусам. То бок все дзяржавы еўразвязу павінны пагадзіцца на гэта. Ці магчымы нейкі і іншы новы механізм, які дазволіць ігнараваць меркаванні адной дзяржавы, дзвюх дзяржаваў, некалькіх дзяржаваў, там нейкія зважаныя галасаванні, нейкі цэнтралізм? Ну, важна разумець, што гэты механізм кансэнсуса, ён існуе толькі ў пэўных накірунках, напрыклад, у замежнай палітыцы ці палітыцы бяспекі. Але ёсць пэўныя накірункі, дзе рашэнні прымаюцца менавіта еўразвязам ці еўракамісіяй, ці хаця б еўракамісія задае такія прэс-кансультацыі з дзяржавамі, яны задаюць агульную палітыку. Напрыклад, усё, што тычыцца гандлёвых адносінаў ці рыначных адносін, гэта ўсё робіцца на ўзроўні еўразвяза. Канешне, краіны маюць уплыў, але яны, ну, фактычна там вельмі цяжка блакаваць агульнае рашэнне ці замарозіць прагрэс у развязе праз непагадненне адной краіны. Канешне, ёсць зараз разуменне, што і ў сферах, дзе рашэнне прымаецца на міждзяржаўным узроўні, то бок найбольш яскравы і тэрміновы прыклад гэта пытанне бяспекі, пытанне замежнай палітыкі, то трэба неяк нешта вырашаць. Я не думаю, што ў бліжэйшы час механізм прыняцця рашэнняў у гэтай сферы афіцыйна зменіцца. Але ўсё ж такі будуць шукаць крэатыўныя варыянты, як гэты механізм можна абысці. Напрыклад, калі ўзяць тую ж абарону, канешне, рашэнні прымаюцца дзяржавамі. Але што зараз кажа еўракамісія, гэта тое, што вайсковая прамысловасць гэта такая ж прамысловасць, як і іншыя прамысловасці. Таму гэта кампетэнцыя еўракамісіі. І еўракамісія зараз актыўна распрацоўвае нейкія рашэнні і праграмы па падтрымцы вайсковай прамысловасці. То бок гэта такі крэатыўны спосаб, як уплывоўваць на палітыку бяспекі без змены механізму прыняцця рашэнняў. Але вось што яшчэ можа паўплываць на змену рашэння, гэта не абавязкова вайна ва ўкраіне, а магчымае пашырэнне еўразвязу. Таму што там будзе яшчэ больш складана, калі дададуцца новыя краіны, то будзе ўжо за 30 краінаў-чальцоў, і дасягнуць кансэнсуса будзе амаль немагчыма. Таму асабліва буйныя краіны, яны прасоўваюць гэтую думку, што мы толькі тады пагадзімся на расшырэнне еўразвязу, калі мы зменім механізм прыняцця рашэння ў Еўропе, менавіта праз таго, што ўсе разумеюць, што будзе дастаткова адной краіны, каб заблакаваць усе астатнія 30 плюс краінаў еўразвяза. Перш чым мы яшчэ трошкі пагутарым якраз пра пашырэнне развязу магчымае, я хацеў бы задаць у другім кірунку пытання. А ці магчымая, на вашу думку, у агляднай перспектыве, наадварот, сыход нейкіх краін далейшы з еўразвязу, як адбылося з Брэкзітам, ці магчымае выключэнне нейкай дзяржавы рашэннем еўразвязу, і ці магчымы ўвогуле распад, развал еўразвязу? Ну, што такое аглядальная будучыня, калі мы кажам пра нейкі перыяд, не ведаю, 5-10 гадоў? 5 гадоў, напрыклад. Не, 5 гадоў я не думаю, што хтосьці будзе заходзіць з еўразвязу, ці хтосьці будзе выключаны з еўразвязу. Усё ж такі зараз большасць краін і на дзяржаўным узроўні, і на ўзроўні публічнай думкі, на ўзроўні таго, што думае насельніцтва, большасць краін падтрымлівае членства ў развязе па розных прычынах. Таму зараз не існуе такіх палітычных сіл, якія б на сур'ёзным палітычным узроўні сур'ёзна б абмяркоўвалі выхад іх краіны з еўразвязу. Ёсць, канешне, скептыкі, якія кажуць, што вось там еўразвяз гэта кепска і гэтак далей, але нават яны трансфармаваліся ў апошнія 10-15 гадоў. Калі, напрыклад, 10-15 гадоў яны б казалі, трэба выйсці, зараз большасць з іх кажуць, што
вось еўразвяз ён кепскі, але давайте не будзем выходзіць, давайте яго будзем рэфармаваць. Дарэчы, гэта тое ж самае, што кажа Віктор Орбан. Таму што яны бачаць, што ўсё ж такі эканамічная стабільнасць іх краіны залежыць ад іх членства ў еўразвязе. Але гэтая сітуацыя можа вельмі моцна памяняцца, асабліва таму, што праз 7 гадоў будзе зноў пералічвацца, якія з краін еўразвязу датуюць грошы іншым краінам, а якія гэтыя грошы атрымоўваюць. У еўразвязе ёсць такі механізм на падтрымку эканамічнага развіцця, калі казаць проста, што больш багатыя краіны даюць грошы больш бедным, каб яны лепш развіваліся. І калі, напрыклад, праз 7 гадоў будуць новыя краіны ў развязе, то можа апынуцца, што тая ж Венгрыя, ці Славакія, ці Польшча, замест таго, каб атрымоўваць грошы ад еўразвяза, павінны будуць грошы даваць камусьці іншаму, якім-небудзь балканскім краінам ці ўкраіне. То бок гэта можа вельмі моцна памяняць баланс палітычных сіл унутры гэтых краінаў таксама. Вось вы ўжо сказалі і пра пашырэнне, і пра балканскія краіны і Украіну, якія пакуль яшчэ, не все балканскія, прынамсі, большасць з іх не з'яўляюцца сябрамі, чальцамі еўразвязу. На вашу думку, якія перспектывы пашырэння еўразвязу і якая тут розніца паміж новымі балканскімі патэнцыйнымі чальцамі еўразвязу і усходнееўрапейскімі краінамі, такімі як Малдова, Украіна і Беларусь у перспектыве? Вось вайна ва ўкраіне вельмі моцна падштурхнула палітычныя рашэнні і разуменне ў еўразвязе таго, што членства ў еўразвязе вельмі важнае для гэтых краін, таму што яно дапамагае з эканамічнай стабільнасцю, але таксама і з пэўнай палітычнай стабільнасцю і з бяспекай краіны. Таму ёсць такі штуршок крыху адысці ад вельмі бюрократычных, такіх строгіх параметраў і прынимаць больш палітычныя рашэнні па ўключэнні гэтых краінаў у еўразвяз. Канешне, Украіна – гэта галоўны зараз накірунак, дзе гэтыя дыскусіі адбываюцца. Малдова таксама, яны вельмі добра патрапілі ў гэтую хвалю энтузіазма ці разумення, што пашырэнне еўразвязу вельмі неабходна, таму і Малдова яны так разам з Украінай праходзяць. Па Балканах фактычна пытанне па расшырэнні да балканскіх краінаў было не было палітычнага вельмі жадання, былі вялікія праблемы нават перавесці іх на новы ўзровень перамоваў. Але, канешне, зараз, калі балканскія краіны бачаць, што вось і Украіне, і Малдове вельмі хутка далі статус кандыдата, то яны пачынаюць скардзіцца, што вось мы ўжо столькі гадоў рыхтуемся, што столькі рэформаў зрабілі, а прагрэса па нашаму членству не мае. То бок ёсць такі і палітычны ціск, і, канешне, еўрапейцы разумеюць, што у балканскім рэгіёне там не ўсё так спакойна, там вельмі актыўна дзейнічае і не толькі Расія, але і той жа Кітай, і Турцыя, і арабскія краіны, то бок ёсць такі палітычнае жаданне ці разуменне, што гэтае пашырэнне патрэбнае, але у прынцыпе пашырэнне гэта вельмі доўгі працэс, то бок нават калі праз 5-10 гадоў Малдова ці якая-небудзь там Албанія ці нават Украіна далучыцца, гэта вельмі будзе добрым вынікам у параўнанні з тым, як гэтыя працэсы фармулююцца ў еўразвязе. Ну і маё апошняе пытанне, ці ёсць цяпер у еўразвязе сур'ёзныя палітыкі, якія маюць уплыў, якія адкрыта кажуць пра пажаданасць і рэалістычнасць далучэння Беларусі да еўразвязу, калі там зменіцца ўлада? Ёсць палітыкі даволі сур'ёзныя, якія на такім сімвалічным узроўні кажуць, што, канешне, будучыня Беларусі ў еўразвязе. Але парадокс у тым, што казаць гэта ім вельмі проста менавіта таму, што яны ведаюць, што гэта нерэалістычна ў бліжэйшай перспектыве, прынамсі у перспектыве пакуль абсалютна не зменіцца сістэма ўлады ў Беларусі і пакуль Беларусь праз шмат гадоў, калі гэтая ўлада зменіцца, правядзе якія-небудзь эканамічныя рэформы. То бок такія выказванні ёсць нават сярод вельмі сур'ёзных палітыкаў, але праблема ў тым, што гэтыя выказванні яны не маюць пад сабой нейкай рэалістычнай праграмы ці нават рэалістычнага бачання, што гэта сапраўды адбудзецца ў нейкай бліжэйшай перспектыве. Вы гаворыце пра шмат гадоў, то бок усур'ёз пытанне пра тое, што там цягам некалькіх гадоў могуць адбыцца нечаканыя падзеі, радыкальнае аслабленне Расіі і змена ўлады ў Беларусі. Такія сцэнарыі сур'ёз не разглядаюцца, да іх не рыхтуюцца пакуль, да?
Ну, да іх не рыхтуецца ў тым плане, што гэта такі найлепшы сцэнар, які можа быць. То бок рыхтуецца звычайна да складаных сцэнароў, дзе трэба нешта сур'ёзна памяняць і зрабіць. Калі ў Беларусі зменіцца сістэма ўлады, калі там Крэмль аслабіцца, то гэта для еўразвяза гэта даволі лёгкі сцэнарый, і вельмі даволі лёгка будзе ў гэтым сцэнарыі мабілізавацца і нешта прапанаваць Беларусі, асабліва калі Украіна ўжо будзе на шляху стаць членам еўразвязу. То бок з гэтай пункту гледжання я б не сказала, што той факт, што няма плана, выключае магчымасць Беларусі далучыцца ў будучыні, проста гэты сцэнар не бачыць як найбольш верагодны ці найбольш небяспечны для еўразвяза, таму над ім прост менш працуюць і менш нейкія фактычныя ці рэалістычныя планы ці праграмы закладзеныя пад гэты сцэнар. Дзякую вам вялікі за гутарку. Вам дзякую вялікі. І я нагадаю, што нашай госцяй была Алена Кудзько, віцэ-прэзідэнтка Міжнароднага аналітычнага цэнтру Глабсек у Браціславе. З вами быў Аляксей Знаткевіч. Гэта падкаст «Куды коціцца свет». Куды коціцца свет?